Лукашенко падпісаў указ аб звальненні ў запас і прызыве на тэрміновую службу. Паводле дакументу, у верасні-лістападзе шэрагі беларускага войска папоўняць новабранцамі, мужчынамі, якім на момант прызыву споўніцца 18 гадоў і хто не мае прычынаў на тэрміноўку. Прызыў у Беларусі праходзіць двойчы на год, у весну і ўвосень. Для кожнага падпісваецца адпаведны указ. Пазалетась былі зніжаныя патрабаванні да стану здароўя для прызыўнікоў. Гэтак паднялі верхнюю мяжу масы і знізілі крытэрый зроку. На службу цяпер бяруць з блізарукасцю. У Беларусі ухіленне ад службы ў войску пераследуецца паводле артыкулу 435 крымінальнага кодексу. Згодна з Вярхоўным судом пакрысе колькасць грамадзянаў, прыцягнутых да адказнасці, змяншаецца. Калі ў 2016 годзе паводле 435 артыкулу асудзілі 676 асобаў, то ў 2023 амаль удвая меней – 266 чалавек. Украінскі праект «Хачу жыць» паведаміў пра больш як 3000 замежнікаў з 86 краінаў, якія ваявалі на баку Расіі ва ўкраіне і цяпер не могуць звольніцца з войска, не зважаючы на сканчэнне кантрактаў. Сярод іх 244 грамадзяніны Беларусі. Як зазначылі ў праекце, гэта сталая практыка для кіраўніцтва ўзброеных сілаў Расіі ў дачыненні кантрактнікаў. Дзеля працягнення ўдзелу ў баявых дзеяннях нярэдка падробліваюцца дакументы наймітаў. Адзінае, як замежныя службоўцы ды іхныя родныя могуць паўплываць на сітуацыю, ціск праз дыпламатычныя каналы іхных краінаў. У якасці прыкладу аўтары праекту прыводзяць леташнія перамовы прэм'ер-міністра Індыі Модзі з Пуціным, пасля якіх з фронту вярнуліся індыйскія грамадзяне. Сёлета ў красавіку праект «Хачу жыць» апублікаваў імёны 742 грамадзянаў Беларусі, якія ваююць на баку Расіі. Владзімір Зеленскі падчас сустрэчы з журналістамі учора ўвечары заявіў, што Украіна не плануе выходзіць з Донбасу без гарантыяў бяспекі. Тым самым ён зняпраўдзіў паведамленне тэлеграфу пра нібыта гатовасць украінскага боку на тэрытарыяльныя саступкі. Як падкрэсліў Зеленскі, існуюць некалькі прычынаў, чаму Украіна не можа пагадзіцца на такі крок. Па-першае, Донбас – незаконна акупаваная тэрыторыя Украіны. Да таго ж Донбас для Расіі плацдарм для далейшага наступу. Таксама ён выказаў упэўненасць, што гэткая ініцыятыва паходзіць не ад Злучаных Штатаў, а ад Крамля. І высокая імавернасць, што падчас сустрэчы ў пятніцу Пуцін будзе праціскаць патрабаванне вывесці ўкраінскія войскі з Данецкай вобласці. І пазіцыя Трампа можа быць непрадказальнаю. Высокая імавернасць таго, што Пуцін скажа, хай Зеленскі выводзіць свае войскі з Донбасу, тады будзе, напрыклад, спыненне агню. Мы пачуем дэталі гэтага і нешта адкажам. І Трамп можа сказаць, напрыклад, украінцам давядзецца гэта зрабіць. Або Трамп на сустрэчы скажа Пуціну, што пытанне тэрыторыі мы будзем развязваць утрох. Альбо пытанне тэрыторыі вы будзеце развязваць без мяне, прэзідэнта Амерыкі, удвух. А цяпер мы спыняем агонь, і я не ўводжу санкцыяў. Або мы спыняем агонь, я ўводжу санкцыі і здыму іх тады, калі вы ўдвух дамовіцеся. Перамовы паміж Пуцінам і Трампам пройдуць без удзелу ўкраінскага боку ды прадстаўнікоў Еўрапейскага звязу. Не будзе на іх і Лукашэнкі, хаця ён усяляк намагаўся ўклініцца ў працэс. Пасля візітаў прадстаўнікоў амерыканскага прэзідэнта ў Беларусь дзяржаўная прапаганда наўпрост казала пра залучанасць рэжыму ў перамовы. Маўляў, праз Лукашэнку ЗША хочуць наладзіць кантакт з Пуціным. Ці сапраўды гэта была спроба знайсці падыход да кіраўніка Расіі? На гэтае пытанне ў вечаровым выданні студыі «Белсат» адказаў былы палітычны вязень Юрый Зянкович. Тут не толькі вядзецца пра камунікацыю з Пуціним, трэба таксама не забываць пра стратэгічнае становішча Беларусі, таму што Амерыцы не патрэбная вайна яшчэ з паўночнага фронту на ўкраіне, таму што гэта ставіць пад небяспеку не толькі ўкраіну, але гэта ставіць таксама саюзнікаў Злучаных Штатаў у Еўропе, тую ж Польшчу, Літву, Латвію, таксама ставіць небяспеку. І таму, канешне, разглядаецца пытанне такой так званай фінляндызацыі Беларусі, то есть каб Беларусь была максімальна нейтральная і, канешне, задача максимум адміністрацыі Трампа гэта адцягнуць Лукашэнку ад Пуціна. Але Лукашенко сам пра гэта выразна гаворыць, што сяброўствам не гандлюе. Вось, і так званым сяброўствам, заклятым сяброўствам. Вось, і таму гэта наўрад ці збудзецца. Але вось, канешне, канал камунікацыі з аднаго боку гэта для адміністрацыі Трампа, а для Лукашэнкі, безумоўна, важна ягонае прызнанне і паказаць, што ён сустракаецца з вельмі важнымі людзьмі, што ж самога Вашынгтона да яго прыязджаюць, і што няма мовы пра тое, што не рукапажаты, няма мовы пра тое, што знаходзіцца ў блакаце. На жаданне Лукашэнкі перайменавалі універсітэт.
Згодна з загадам Міністэрства адукацыі, з новага навучальнага года Менскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт пачне называцца Беларускім дзяржаўным універсітэтам замежных моваў. Новая назва вучэльні ўжо фігуруе ў дзяржаўным рэгістры і на сайце, а вось у сацыяльных сетках дасюль значыцца МДЛУ. Пытанне перайменавання ВНУ паўстала летась у лістападзе, калі Лукашенко наведваў універсітэт. Ён абурыўся расійскім варыянтам скароту назвы вучэльні МГЛУ, параўнаўшы яго з абрэвіатураю ЛГБТ. Цяпер назва ВНУ ў скароце будзе гучаць па-беларуску як «бдузм», у расійскамоўным варыянце «бгуія» і «BSUFL» у англамоўным скароце. Не стае будаўнікоў. Памочнік Лукашэнкі па Віцебскай вобласці і старшыня палаты прадстаўнікоў Ігор Сір'енка абурыўся тэмпамі будаўніцтва раённага шпіталю ў Паставах. Мы сегодня посмотрели два объекта. Это строительство корпуса Поставской центральной районной больницы. Общая оценка работы строителей неудовлетворительная. Низкие темпы работ, не хватает строителей. Объект обеспечен финансированием и с республиканского бюджета, с областного бюджета. Были высказаны претензии и руководителям подрядчика, это Глубокский УКС, и строительная организация. Пытанне забеспячэння на аб'екце належнай колькасці будаўнікоў-штукавальнікаў і яго своечасовай здачы Сір'енка даручыў узяць пад дадатковы кантроль абласным уладам. Незадаволенасць чыноўніка выклікала і будаўніцтва малочна-таварнай фермы ў Паставах. Сір'енка выказаў меркаванне, што дэфіцыт працоўнай сілы на будоўлях звязаны са святамі. Маўляў, не ўсе выйшлі на працу пасля дня будаўніка 10 жніўня. Адзначым, што сярэдні заробак працаўнікоў будаўнічай сферы, згодна з Белстатам, складае 3268 рублёў, што вышэй за сярэдні па краіне, але ніжэй за адпаведныя заробкі за мяжою. Таму на беларускім рынку працы цяпер нястача кадраў будаўнічых спецыяльнасцяў. Кроткі нумар 133. У Беларусі распачала працу кругладзённая служба псіхалагічнай дапамогі. Скарыстацца паслугамі службы могуць усе, хто ў цяжкой жыццёвай сітуацыі. Напрыклад, перажывае страту блізкага чалавека, разрыў стасункаў, мае суіцыдальныя памкненні, перажыты гвалт ды іншае. Кансультуюць псіхолагі сістэмы Міністэрства аховы здароўя. Да канца тыдня ініцыятыва працуе ў тэставым рэжыме. Званкі пакуль прымаюць толькі са стацыянарных тэлефонаў. Пазней магчымасць звярнуцца па дапамогу з'явіцца і з мабільных нумароў усіх аператараў. Забаўны выпадак заўважылі аўтары тэлеграм-каналу «Беларусь з Амкадам». У адзін з двароў у Салігорску заляцеў бусел. Ён хадзіў паблізу людзей і, відавочна, не баяўся. Што цікава, у гэтым жа двары на сцяне аднаго з дамоў намаляваны мурал з крылатым сімвалам нашай краіны. Таму птушцы паспелі даць умоўную пасаду інспектара. Пазней яго ўсё ж адлавілі і вывезлі ў поле да суродзічаў. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся, заклікаю падпісвацца на соцсеткі Белсату і да актыўнасці пад нашым выпускам у Ютубе. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.